Дзень добры, панове, вёска Кішчына Слабада, а знаходзіцца яна у Барысаўскім раёне Мінскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Ну, дык што, паважанае панства, пойдзем знаёміцца з мінулым і сённяшнім гэтай вёсачкі. Гэтая вёсачка, паважанае панства, ось Кішчына Слабада, можна быць упэўненым, з'явілася тут, не раней за 15 стагоддзя. Якраз тады вось, да нас сюды вось на Літву, на сённяшнюю Беларусь, прыехаў адзін з далёкай польскай вёскі, гэта Дмошчына, бедны польскі шляхціч Юрка Струміла. Так, паважаны, вось ездзілі калісьці з гэтага гнілога захаду, да нас гэтыя гастарбайтары, было такое раней. І уладкаваўся гэты Юрка, да вялікага князя Вітаўта пасцельнічым. Пасцельнічы гэта чалавек, які адказваў за бялізну, за падушкі пуховыя, за коўдру. І самі разумееце, калі вялікі князь добра выспіцца, у яго добры настрой, тады і паранак у дзяржаве неблагі будзе. І Юрка Струміла, справу сваю добра ведаў. Хораша слаў князю вялікаму, і за гэта атрымаў грошай шмат, а яшчэ князь яму падараваў 2, маёнткі на Беластотчыне. Адзін, для Юркі, а другі для ягонага бацькі. Браты Юркі, Мацька з Петром, паглядзелі, што тут можна грошай зарабіць на Беларусі, і таксама падаліся сюды. Тут, прыжаніліся, засталіся на сталае жыццё жыць. І вось ад Мацькі Струмілы пайшоў род Цехановскіх, таму што ён жыў у маёнтку Цеханавец. А Пятра Струмілу чамусьці празвалі Кішка. Можа, даўгі быў як Кішка ці што. І вось ад Пятра пайшоў славуты, знакаміты род Кішкаў.
я вам хочу сказаць, паважаны, што прадстаўнікі гэтага слаўнага роду кішкаў у розныя часы займалі высокія пасады ў вялікім княстве літоўскім. І вось гэтая вёсачка стала іхняй уласнасцю кішкаў. Раней, дарэчы, гэтая вёсачка звалася вёска Нача, ад рэчкі, што працякае тут Нача. Ну, а ўжо калі настала уласнасцю кішкаў, ну, то, відаць, падарожныя, якія ішлі, значыцца, калі гэтай вёскі пыталіся, чыя слабада гэта? І ім адказвалі, Кішчына слабада. Вось з тых часоў так эта вёска, мусіць, і завецца Кішчына слабада. І якія толькі пасады, вось я вам скажу, не займалі прадстаўнікі гэтага слаўнага роду кішкаў. Ад павятовага суддзі займалі пасады і да вялікага гетмана, Вялікага княства Літоўска. А колькі ваяводаў было з роду кішак? Гэта, значыцца, полацкі ваявода, віцебскі ваявода, наваградскі, мсціслаўскі. Ну, не пералічыць проста ўсіх. Ну, і вось праз дачок і праз сыноў кішкі парадніліся з такім слаўным родам, як Радзівілы. І можна сказаць, што гэтыя два рады на працягу 17 стагоддзя амаль цалкам кіравалі вялікім княствам літоўскім. І магчыма, што і тут, вось у гэтай вёсцы, у Кішчынай слабадзе, прыймаліся нейкія, ну, дзяржаўныя рашэнні, якія вызначалі лёс бацькаўшчыны. Кішкі, таксама як і Радзівілы, доўгі час былі пратэстантамі, ну, арыянамі. І, значыцца, яны падтрымлівалі сваіх аднаверцаў па ўсім вялікім княстве літоўскім. Асабліва вось стараўся Ян Кішка, сын віцебскага ваяводы Станіслава Кішкі і Ганны Радзівіл. Ян Кішка, ён, паважанае панства, вучыўся, значыцца, у Рыме, у Неапалі, таксама ў швейцарскіх універсітэтах. Ну, а калі павярнуўся вось на радзіму, на Вялікае княства Літоўскае, то ён тут заняў пасаду вялікага падчашага. Гэта значыць, ён быў чалавек, які падносіў напоі вялікаму князю. Ну, напоі напоямі, а для душы вось Ян Кішка у Іўі заснаваў арыянскую акадэмію, ну, каб павышаць адукацыйны ўзровень пратэстантаў. Гістарычная даведка. Арыянства альбо антытрынітарызм. Радыкальны накірунак у кальвінізме, рэлігійнае вучэнне, якое адмаўляе існаванне Святой Троіцы. Заснавальнікам арыянскага руху лічыцца італьянскі тэолаг і філосаф Фаус Соцэн. У Рэчы Паспалітай і Вялікім княстве Літоўскім прыхільнікі арыянства называлі сябе літоўскімі альбо польскімі братамі, у залежнасці ад падданства. Арыяне мелі органы самакіравання, склікалі агульныя сіноды. Да арыянаў належалі такія выбітныя беларускія пісьменнікі і асветнікі, як Сымон Будны і Васіль Цяпінскі. Адной з галоўных арыянскіх вучэнняў была Іўеўская акадэмія, заснаваная ў 1585 годзе Яном Кішкам. У акадэміі набывалі веды дзеці шляхты і местачкоўцаў, якія належалі да розных веравызнанняў. У першай палове 17 стагоддзя арыянскі збор Рэчы Паспалітай перарастае ў з'яву агульнаеўрапейскай значнасці. Цэнтрам арыянства становіцца Ракаў. Аднак пасля Брэсцкай уніі 1596 года паміж католікамі і праваслаўнымі на арыянаў узмацняецца ціск. Іх прымушаюць прыняць каталіцтва. А ў 1658 годзе была прынятая пастанова аб выгнанні арыянаў з Рэчы Паспалітай. І вось, калі, паважанае панства, на арыян, на пратэстантаў, а тут пачаўся у нас моцны ціск, то тады ж пачаў і западаць род кішак. І на высокія пасады іх ужо ніхто не запрашаў. І гэты род пазней моцна збяднеў, з'явіліся пазыкі. Ну і за пазыкі, значыцца, каб выплаціць гэтыя ўсе пазыкі, яны вымушаны былі прадаваць свае маёнткі. І вось тады яны прадалі вось гэтую Кішчыну слабаду. Ну, а набыў гэтую Кішчыну слабаду ў 1782 годзе шляхціч Павел Цюндзінскі. Ён паходзіў з маёнтка Цюндзя, што пад Вільняю. Ну і вось з таго часу, з 1782 году, вось Цюндзінскім былі тут адзінымі уладарамі аж да прыходу бальшавікоў. Род Цюндзявіцкіх, паважаныя, яны, конечно, былі не такія ўжо слаўныя кішкі альбо радзівілы, але, я скажу, і не апошнія людзі былі. Вось, значыць, сын Паўла Ілья, ён ажаніўся на хорошай дзяўчыне на Ганне Тышкевіч. Ну, а Тышкевічы гэта ўжо быў магнацкі старажытны род. Ну і дзеці, значыць, Ільі і Ганны таксама неблага ў жыцці ўладкаваліся. Іхні старэйшы сын Мельхіёр, ён, значыцца, дослужыўся да палкоўніка расійскай арміі, а малодшы сын Юзаф, значыцца, ён ажаніўся на дзяўчыне такой, на Ганне Прушынскай. Прушынскі таксама былі з багатага роду, і ў іх былі вось такія маёнткі
Калямінская клоўшыца, каралішчавічы. Ну, але маладыя Ганна і Юзаф для сталага жыцця выбіраюць сабе вось гэтую вёску Кішчына Слабада. И я хочу сказать, что Юзафу Тюндзінскаму вось з Ганнай пашанцавала. Хаця ў іх поўны дом было прыслугі, але Ганна, кажуць, любіла рабіць усё па гаспадарцы сама. Значыцца, сама любила завихаться на кухне, робить разные соленья, варенья. И мало я вам скажу, что яна почала вести такі адмысловы шытачак, куды почала записывать все, что чула на кухнях, значит, и все, что ей рассказывали кухарки, ще ж з дзяцінства. А таксама почала по людях вось распытывать старажытныя колішнія рецепты. Ну и поздней, вось, каб гэта ўсё захаваць для нашчадкаў, ну и грошы трошки зарабіць, чаму не? Яна ў 1848 годзе гэты свой шытачак, гэты дзённік свой выдае асобнай кнігай пад назвой «Літоўская гаспадыня». І гэтая кніга шмат такім беларускім гаспадыням дапамагала весці гаспадарку і нават захаваць сям'ю, бо як вядома, што шлях да сэрца мужчыны ляжыць праз яго страўнік. Гістарычная даведка «Літоўская гаспадыня». Кніга Ганны Тюндзявіцкай, прысвечаная вядзенню гаспадаркі і кулінарыі. Поўная назва гучыць так: «Літоўская гаспадыня альбо навука аб утрыманні ў добрым стане хаты і забеспячэння яе усімі прыправамі і запасамі кухоннымі і аптэкарскімі, а таксама гаспадарчымі, а яшчэ гадаванне і ўтрыманне скаціны, птушкі і іншай жывёлы, адпаведна спосабам, найбольш выпрабаваным і правераным вопытам і да таго ж самым танным і простым». У кнізе акумуляваны гаспадарча-кулінарны досвед жыхароў тагачаснай мішчыны у выглядзе 108 кулінарных і аптэчных рэцэптаў. Упершыню выдадзеная ў 1848 годзе на польскай мове. Кніга перавыдавалася ў 1851, у 1856, 1858, 1861 і ў 1873 годзе на польскай ды расейскай мовах. Згодна з воляй аўтаркі, усе выданні пабачылі свет ананімна. Пасля смерці аўтаркі манапольныя правы на гэта выданне выкупіла ў яе сям'і віленская кнігавыдавецкая фірма Юзафа Завадскага. Па-беларуску «Літоўская гаспадыня» упершыню выйшла ў выдавецтве «Полымя» у 1993 годзе. Пераклад быў падрыхтаваны паводле выдання 1858 года. Кніга Ганны Тюндзявіцкай «Літоўская гаспадыня» як толькі выйшла, адразу стала бестселерам. Увесь наклад быў імгненна раскуплены. У гэтай кнізе, паважаны, было ўсё. І пра марынады, і пра саленне, і пра розныя наліўкі, пра розныя шынкі. Вельмі шмат. І калі чытаеш гэтую кнігу, разумееш, колькі мы страцілі ўсяго за савецкім часам. І кніга «Літоўская гаспадыня» выйшла на 100 гадоў раней за гэтую кнігу, якая выйшла пры сталінскіх часах гэтага Макаяна о здаровай і палезнай пішча. Ну, а жылі Тюндзявіцкія, значыцца, у гэтай вёсцы, тут вось у гэтым доміку, які захаваўся і па сённяшні дзень. І тут, у гэтых падвалах, аўтарка «Літоўскай гаспадыні» Ганна, відаць, захоўвала розныя свае прысмакі. І магчыма, што тут яна і пісала сваю знакамітую кнігу «Літоўская гаспадыня».
Невядома, колькі яшчэ цікавых кніг магла б напісаць Ганна Цюндзявіцкая, але вось праз 2 гады пасля выхаду літоўскай гаспадыні яна памерла. Ганна яшчэ рыхтавала кнігу «Гаспадарчы штогоднік». Это кніга-дапаможнік па вядзенню гаспадаркі. І вось гэта ўжо кніга «Дапаможнік па вядзенню гаспадаркі» была выдадзена пасля яе смерці ў 1854 годзе. А пахавалі Ганну вось недалёка ад іхняга дома, тут на гары, каля каплічкі святой Ганны. Тут пахавалі яе мужа, і тут шмат хто яшчэ пахаваны быў з слаўнага роду Цюндзявіцкіх. І па сённяшні дзень тут яшчэ засталося некалькі надмагільных пліт. Шляхцічы кіндзявіцкія, паважанае панство, гэта былі патрыёты сваёй бацькаўшчыны. Вось Міхал Кіндзявіцкі, ён быў паплечнік Кастуся Каліноўскага, малады прапаршчык, які толькі скончыў петербургскі кадэцкі корпус. Ён захапіўся ідэямі паўстання і прыехаў ось на радзіму на Беларусі, пачаў тут агітаваць сялян, каб яны прымалі удзел у паўстанні. Ён раздаваў газету «Мужыцкая праўда», тлумачыў ім, што і аб чым там піша Кастусь Каліноўскі. І за гэту сваю дзейнасць яго арыштавалі царскія карнікі і завезлі ў Мінск. І ён сядзеў у мінскай турме, вось у сённяшняй Валадарцы. А 21 мая 1863 года вось побач сённяшняй плошчы Незалежнасці ў Мінску пры вялікім натоўпе людзей маладога 24-гадовага хлапца расстралялі. Прыцюндзінскі, паважаныя, вось тут пасярод вёскі была пабудавана драўляная царква на гэтым месцы. І тая царква тут прастаяла аж да 80-х гадоў мінулага стагоддзя, а ў 80-х гадах яна згарэла. Ну, вядома, за савецкім часам царкву ніхто адбудоўваць не збіраўся нават. І таму вырашылі на гэтым месцы на царковішчы паставіць дом культуры. Ну, і мясцовыя жыхары расказалі, што калі рылі катлаван пад гэты дом культуры, то тут выкапалі вельмі шмат трунаў, касцей чалавечых. Тут, кажуць, былі могілкі старажытныя, і гэта ўсе труны на самасвале вывозілі на сметнік. І можа таму, вось, што на колішнім царковішчы, на могілках старых збіраліся рабіць вось дом для скокаў, можа і таму яго тут так і не дабудавалі.
Колись, паважанае панство, тут вось былі старыя каталіцкія могілкі. І калі пракладалі вось вадаправод, то мясцовыя жыхары, кажа, тут пастаянна натыкаліся на старыя труны, на косці чалавечыя. І вось на гэтых могілках была і пастаўлена, кажуць, у 1811 годзе гэтая каплічка святой Ганны. І ёй ужо 200 гадоў гэтай каплічцы. І ў ёй зараз знаходзіцца звычайна ветэрынарная аптэка. А ў вёсцы няма ні одна храма, ні касцёла, ні царквы. І вось чаму назад не вернуць гэты невялічкі храм і зрабіць тут храм Божы, каб грэшны чалавек мог зайсці сюды і памаліцца Пану Богу. Ну што ж, панове, надышоў час развітвацца. Так што поспехаў вам, усё самага найлепшае і да пабачэння!